працу знайсці не проста, вельмі не проста, асабліва працу, которую яшчэ каб аплацілі нармальна. Жонка ўспрыняла вельмі кепска. Ну, яна была ў шоку. Нават плакала. Збіраліся з'ездзіць, адпачыць на море ў Украіну. Ну, вось не паехалі. Куды ж паедзеш? Чуваць, асабліва вось Алеся. Яна таксама ўжо хвалюецца, чаму тата ніяк не можа працу знайсці. Зарегістраваўся беспрацоўным. Ну, дапамогі ад гэтага няма. То бок, ну вось мне з-за таго, што ў мяне двое дзяцей, плацяць штомесяц, і праўда, яшчэ ніводнага разу выплаты я не бачыў за гэты перыяд. 43 рублі. Скажыце, я хацеў спытаць на конт пасобіна. Не, меня цікавит, чому мне не выплатили. Я вроде бы все уже документы, все там подавал. В принципе, я могу дремонтовать бытовую технику розную. Ну, ты ж радиоприемники. Занимаешь этим не для заработку, а для того, как чем-то занять себя.